Легенда про кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. І сёння мы будзем размаўляць пра вельмі цікавую кветку. Дарэчы, яна надта атрутная, ад слова зусім атрутная. І я планавала зрабіць праграму пра гэтую кветку дзесьці каля 4 лютага, бо гэта сусветны дзень барацьбы з анкалогіямі. Чаму? Таму што гэтая кветка, гэтая расліна мае такое непасрэднае дачыненне да гэтай хваробы. Але ў той жа момант я сэнсавала, што гэта кветка досыць так шырока ўвайшла ў хрысціянства менавіта праз адну хрысціянскую легенду, якая датычыцца Галгофы. Вось, таму сёння у нас балегалоў. Магчыма, хтосьці гэту кветку ведае, а хто не ведае, распавяду. Яна, па-першае, вельмі атрутная. Калі мы кажам пра яд, пра атруту, то з аднаго боку гэта ўсё правільна. З іншага мне гэта не вельмі падабаецца. Чаму? Чамусьці мы ўспрымаем атрутныя кветкі як благія кветкі, дрэнныя. Но я лічу, што пан Бог ніколі не ствараў чагосьці дрэннага. Гэта тое ж самае, як казаць, што, напрыклад, Адам добры, а Ева дрэнная. Вось, то бок мы будзем размаўляць увогуле проста пра надзвычай атрутную кветку, але ёй шырока лікаваліся. Па-першае, з чаго я хачу пачаць, я шукала у Бібліі нейкія радкі, нейкія словы ўвогуле, тое, што датычыцца вось атруты або яду, як мы кажам. Знайшла, вось у мяне тут шмат папер ляжыць перада мной, дзе размова ідзе пра яд. І, шчыра кажучы, гэта вельмі так мяне зацікавіла. Я дазволю себе крыху зачытаць. «Бог не сотворил смерти и не радуется погибели живущих, ибо Он создал все для бытия, и все в мире спасительно, и нет пагубного яда, нет и царства ада на земле». Калі патлумачыць гэтыя радкі, то мы атрымоўваем, што Бог нічога такога не стварыў у гэтым свеце, што б магло прынесці смерць. Гэта значыць страту вось гэтага вечнага жыцця чалавекам, калі ён выконвае запаведзі. І ўсё створанае Богам, яно ўвогуле заклікана забяспечыць вось чалавеку гэтую радасную такую фізічнае такое радасное жыццё, радасную жизнь, хацела казаць, і забяспечыць яму духоўнае жыццё і жыццё вечнае, ўжо калі па-за матэрыяй. Але атрута, вось гэта слова мы маем, яд, і у гэтым сэнсе гэта ўсё тое, што супярэчыць волі Божай, што прыводзіць чалавека да духоўнай смерці, то есть пазбаўляе яго вобраза сапраўднага. Яд гэта ўсё заганнае. Гэта я ўзяла толькі адзін урывак. Каб вас пераканаць, караценька яшчэ адзін зачытаю, але спампавала шмат сапраўды і, дарэчы, везде адзін той же сэнс. «Если что смертельное, смертоносное выпнут, не навредит им». То бок смертоносное. Гэта азначае грэхоўнае вучэнне, так? Гэта некая вось пагібель з такой нехрысціянскай ідэалогіяй, калі можна казаць. І непасрэдна, калі чалавек гэта кранае, то мае ўжо страту такую жыцця вечнага. Адкуль гэта ўрывак? Вось зачытаю поўнасцю. «Уверовавших же будут сопровождать и знамения, именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей, и если что смертоносное выпьют, не повредит им».
смертоносное выпьют, не повредит им. То бок, зноў ж таки, атрута, яд, змеі і гэтак далей, гэта сімвал Божага пакарання чалавека за яго адхіленне, за наступствы такія, за парушэнне запаведзяў, за парушэнняў волі Божай. І яд увогуле сэнсуецца заўжды як сімвал грахоў, беззаконня чалавека, усяго таго, што руйнуе наше такое хрысціянскае духоўнае жыццё і ўвогуле вызывае такую духоўную смерць. То бок нідзе ў пісанні няма слоў пра тое, што Бог стварыў сапраўдную атруту і той, хто мае гэту атруту сабе, нібыта змеі ці расліны, яны дрэнныя. Вось такая цікавостка, і хачу крыху гэта сэнсаваць, бо няма дрэнных раслін. Вось, але калі мы кажам пра балігалоў, згодна з такой хрысціянскай філалогіяй, вось гэтая расліна стала атрутнай пасля таго, як пана Езуса ўкрыжавалі на Галгофе, і яна вырасла на схіле пагорка, дзе быў укрыжаваны Езус. І калі расліна сваімі каранямі датыкнулася таго месца, дзе пралілася святая кроў, яна назаўжды стала атрутнай. І цікавостка тое, што гэту расліну часам нават выяўлялі на абразах. Вось яна там сустракаецца, я крыху спампавала, можна будзе гэта пабачыць, вадзіла іншым колерам, как адразу ж брасалася ў вочы. І сапраўды гэта найкаштоўнейшая, лекавая, але ў той жа самы момант смяротна атрутная расліна балігалоў. Яна нібыта і ад Бога, і ад д'ябла, яна нібыта ад беса і ад анёла ахаўніка, таму што, напэўна, ніколі не будзе разгадана да канца. Дарэчы, балігалоў вядомы нам з такіх старажытных часоў, яшчэ з часоў Гіппакрата, Авіцэны ды Парацельса, бо яго ўжывалі, вельмі шырока карысталі як процівапухлінны такі сродак і як траву забойцу. У старажытнай Грэцыі яго называлі какіём, а у старажытным Рыме называлі коніум або цыкута. Сапраўды, вось сок гэтай расліны, ён служыў такой публічнай карай для людзей, асуджаных на смяротнае пакаранне. Калі абіралі яд гэтай расліны балігалова, то лічылася, што гэта вельмі такая гуманная смерць, бо балігалоў забівае бязбольна. Хто найбольш такі вядомы скарыстаў балігалоў, каб памерці, гэта, канешне, быў Сакрат. Мы ўсе ведаем яго знакамітую фразу «Я ведаю, што нічога не ведаю», і вось, да, менавіта гэта самы дзядзька. Мы ведаем, што яго антычны суд прыгаварыў да смерці, і ён быў атручаны сокам балігалову. Але, зноў ж такі, падкрэслю, расліна вельмі лекавая. Напрыклад, узгадаю, што ў 17 стагоддзі знамениты венскі лекар Штейк пісаў: «Но славнейший из всех лекарств при раке есть болиголов». І зноў ж такі, калі разбіраеш старыя рускінікі, расійскія траўнікі, то там таксама можна сустрэць: «Сильно могучее, раки заживляющие, коего оно боль утоляет и опухоль разбивает». А вось гэта ўсе тыя радкі, якія ўзгаданы таксама пра той жа самы атрутны да смяротны балігалоў. І цікава тое, што ім шырока лікаваліся дзесьці да 1910 года. Калі паглядзець у такія нататнікі, чым жа можна было лікавацца і якая расліна што лікавала, то можна ўзгадаць. Што, дарэчы, у многіх краінах так карыстаўся для лячэння і папярэджвання рака, туберкулёзу, эпілепсіі, міём, фібрыём, астапатіі, адэном, кіст паліпаў і гэтак далей. Шматлікія захворвання, і ўсё гэта ідзе гаворка пра балігалоў, і гэта яд. Дарэчы, батанічная назва балігалова – гэта коніум. Калі перакласці з латыні гэту назву, гэта вызначае забойства. Так перакладаецца назва гэтай расліны. Канешне, ёсць яшчэ і іншыя назвы. Магу згадаць крыху народных назваў. Магчыма, хтосьці гэтую расліну
узгадае па ім, бо гэта і бабровы яд, і атрутная пятрушка, і хевер, і кветка д'ябла, і цыганская кветка. Вельмі цікавыя арыгінальныя назвы: разбітае сэрца маёй маці, жаночыя карункі. Ну, відавочна, натхняла расліна, да? На такія назвы. Таксама ёсць грэцкае слова конас, якое абазначае галавакружэнне або кружэнне. Што ж гэта нам кажа? Гэта кажа пра тое, што асноўныя два такіх сімптома атруты вось гэтай расліны — гэта стан такога ап'янення, калі можна так казаць. Увогуле гэта двухгадовая вялікая прыгожая расліна. Мы ўсе яго бачылі. Вось сапраўды хтосьці, магчыма, гэта сабе так не сэнсуе, але ён вельмі падобны на дзягель, ён вельмі падобны на сныть. Напэўна, гэта дуднік, так, вось, ну, гэта вельмі шырока вядомыя расліны, я думаю, маім слухачам, да і гледачам. Вось, выглядае так, бо гэта расліна адносіцца к семейству зонтічных, парасонавых. І цікавостка ў тым, што гэта двухгадовая расліна. Першы год паяўляецца прыкраневы такі пучок лісця, вельмі падобны на пятрушку. Ну, увогуле вельмі. І з-за такога падабенства вельмі часта атручваюцца там дзеці, жывёлы і гэтак далей, бо пакуль што асноўных прызнакаў такіх, каб адрозніваць, яшчэ няма. Гэта пучок лісцяў. На другі год гэта ўжо развіваецца вялікае сцябло да 2 метраў вышынёй. Вельмі нагадвае чымсьці і баршчэўнік наш вядомы, але і чымсьці нагадвае тую ж сныть, той же дуднік лясны. У чым адрозненне? У сныце сцябло яно такое голае, так, у баршчэўніка крыху варсістае. А вось у нашага атрутнага болегалова сцябло з сіневатым такім налётам і такія чырванаватыя бурыя такі плямачкі на сцябле. Вось гэта тое, што вельмі адрознівае. Ну і, канешне, лісце. Калі так параўноўваць, то гэта лісты нібыта пятрушкі, але вельмі такія доўгія. Вось у сныці ці у таго ж дудніка у іх лісты чымсьці рабінку нагадваюць. Так, калі казаць пра баршчэўнік, то ўвогуле нават чымсьці так вялізны ліст, як у клёна. А здесь нібыта вялікі лісты пятрушкі, расліна 2 метры вышынёй, квітнее, як усе зонтічныя, сапраўдны такі парасон, белая кветка, як пятрушка, як морква, вось як баршчэўнік, той жа вось аднолькавыя кветачкі ў іх. Што ж яшчэ такога цікавага і што адрознівае гэту расліну ад іншых? Гэта пах. Пах непрыемны, нагадвае чымсьці пах такога, кажуць, прелага сена ці мышэй. Дарэчы, квітнее гэтая расліна з першых дзён мая амаль што і да канца восені, бо такая вельмі маразастойкая, дзе толькі якая праталінка, прагалінка, ўжо лісты мы можам пабачыць яшчэ нават раней, чым крапіва тая праснецца, і заходзіць пад снег таксама ярка-зялёным. Сустракаецца ўсюды. Но сапраўды і Еўропа, і Афрыка, і Каўказ, і Сярэдняя Азія, Міжземнамор'е, везде расце па палях, каля дарог, на пустках, на нейкіх звалках, ля платоў, ля будынкаў, берагі рэк, схілы нейкіх ямбах, мысняках, узлесках, карацей кажучы, везде. Але увага у чым? Што чалавек аднойчы узяў ды прынёс гэтую расліну к сабе да хаты. Як гэта адбылося? Адбылося з таго, што, як я ўжо казала, вось гэты непрыемны пах мышэй. І чамусьці людзі вырашылі, што гэты пах гэтых жа мышэй будзе адпугваць, і мышкі не будуць жыць побач. Ось, і тым самым яны пачалі садзіць гэтую расліну каля хат. Ну, неяк так атрымалася, што мы самі вось гэтую раслінку і распаўсюдзілі. Часам з гэтай расліны яшчэ путаюць і чарнакорень, ёсць такая, але справа ў тым, што чарнакорень, калі высахне, паху ўжо не мае, а вось болегалоў пахне заўжды і ў сухім стане таксама. Атручваюцца жывёлы ім, калі наядуцца. Можна, калі жывёла там не загінула і ўвогуле ніяк нельга сэнсаваць, што з ёй штосьці не так, то малако, якое яна дасць, напрыклад, тая ж кароўка, яно будзе атручанае.
можа вызваць нейкія там колікі ды галюцынацыі. Вельмі цікава, што перапёлкі і іншыя птушкі, якія ядуць насення, калі наедаліся вось гэтых зёрен, балегалова, то таксама маглі атруціцца, а часам яны былі такі кволыя, бегалі, людзі іх лавілі, елі і самі атручваліся. Гісторыя ведае вельмі шмат такіх часам нават трагічных выпадкаў. Што цікава, атрутныя ў гэтай расліне алкалоіды. Адзін з іх самы атрутны — гэта канеін. Чым ён такі апасны, калі можна казаць, так, ён паралізуе заканчэнне рухальных нерваў. Чымсьці нагадвае яд курарыя. Вось, і ён нібыта ў малых дозах такой нікаціна падобнае некае дзеянне аказвае на чалавека. Калі ўзмацняць канцэнтрацыю, то это ўжо галюцынагенны яд, а дальше гэта ўжо сапраўды можа быць і гібель. Чалавек нават карыстаў калісьці балегалоў, каб вызваць вось гэтыя галюцынацыі, вось гэта адчуванне, нібыта ён лунае ў паветры, і ім акурвалі памяшканне. Вось далей гэта было, канешне, у гісторыі забаронена, бо нават ад яго гэтага паху атручанне было невыключным. Калі казаць, што балегалоў забыты ад слова зусім, то бок не. Ён зараз шырока карыстаецца. У апошні час увогуле навукоўцы прыцягнулі такую вялікую увагу да гэтай расліны, бо ён з'яўляецца значным імунастымулятарам. Ён актывізуе і ўзмацоўвае ахоўныя сілы арганізма. І, канешне, не лікуюцца адным балегаловам, дадаюся яго ў нейкія там зборы і гэтак далей, карыстаюць, але увагу ён прыцягнуў. Я, дарэчы, прачытала некалькі такіх прац навуковых, вось, і дзе распавядаецца вось менавіта пра тое, як гэта зёлка працуе. Я дазволю сабе толькі зачытаць, бо мяне, сапраўды, чалавека, які цікавіцца ботанікай, амаль што жыве ёй, так, то меня гэта нават так здзівіла. Валодае болесуцішальным, супрацьзапаленчым, супрацьзаспакаяльным, процівапухлінным дзеяцелем. Балегалоў наймацнейшы цытастатик, гэта інгібітар мітоза. Наймацнейшы стымулятар працы крывятворных органаў, што дае магчымасць выкарыстоўваць яго пры лейкозах, зніжае артэрыяльны ціск, можна рэкамендаваць хворым з цяжкімі формамі гіпертаніі, так, эфектыўны пры заняпадзе сіл, агульнае знясіленне, слабасці арганізма, адрыхленне, захворванні хранічныя усялякія, так, сярдечная дзейнасць, калі ў нас артэросклероз і парушэнне абмену рэчыў. Вось увесь гэты букет лікуецца толькі адной зёлкай. І цікава, што у Еўропе ўвогуле отвары, нават гарбаты з гэтым балегаловам называюць грудное малако для старых. Чаму? Таму, што ён дапамагае людзям у сталым узросце адчуваць сябе значна лепей, бо ён вельмі такі дзейсны імунастымулятар. Канешне, ён атрутны. І ўсіх лекараў, дарэчы, у гамеапатаў ёсць такі тэрмін, як кубак Сакрата, так? Гэта вось смяротная доза, якая можа вызваць вось гэты параліч. Гэта прыблізна 150 мл. То бок разлічваюць і карыстаюць. Гэта ўсё Еўропа, але ў нас ён забаронены. Забаронены досыць даўно, як я казала, пасля 1910 года, вось яго выключылі, і ўвогуле ідзе такое скарачэнне на дазвол карыстання раслінамі, якія стрымаюць нейкія атрутныя алкалоіды. Атрута, канешне, не ў сэнсе таго, што зусім, а то, што ёсць гэтыя алкалоіды. І цікава тое, што ў нас ён, канешне, забаронены. Ёсць досыць такія цікавыя працы і расійскіх вучоных, расійскіх лекараў, якія звяртаюць увагу, што часам прапісваюць прэпараты, якія, як мы кажам, трэба прывезці за грошы з-за бугра. Вось, але яны сапраўды зроблены на аснове таго ж самага балегалова, расліны, якая вось побач з палынам ды крапівой расце ў нас
там каля плота. І ў гэтым ёсць такая і цікавостка, і, на жаль, мне бы хацелася, каб на гэту расліну звярнулі навукоўцы увагі яшчэ больш, і людзі маглі лекавацца вельмі шырока. Бо кожная расліна, на мой погляд, гэта пра такую урачыстасць жыцця. Але вернемся да нашага хрысціянскага контенту. Я распавяла пра расліну як пра леку і як пра атруту. Спадзяюся, ўсё тут зразумела. Але ёсць і яшчэ адна цікавостка, якая датычыць вось менавіта Езуса, менавіта Галгофы. Па-першае, мы дакладна ведаем, што цар Саламон, ён мазаў свой кінжал атрутнымі травамі. І дакладна ведаем, што гэта адна з гэтых трав была балегалоў. Гэта ўсё зафіксавана. І вось калі навукоўцы пачалі чытаць гэтыя тэксты, дазнавацца, нешта вывучаць, то адкрылася тое, што ёсць такое габрэйскае слова «рож». Рож. Яно абазначае атрутную расліну, якую менавіта вось канкрэтна дакладна сказаць гэта немагчыма. Але пераказвае гэтае слова горкая або атрутная трава. Рож. Калі ідзе спалучэнне гэтага слова з некай вадкасцю ці з вадой, то мы атрымоўваем атрутную ваду. І вось, аб Месіі калісьці было прадказана, што яму дадуць атрутную ваду. І сапраўды так і адбылося. Калі Езуса Хрыста, перад тым, як яго ўжо ўкрыжавалі, так, мы гэта ўсё ведаем, яму прапанавалі віно, змешанага з чымсьці горкім. І вось ёсць такое меркаванне, што ён, вось гэты напой, ён карыстаў менавіта балегалоў. Бо рож, як я ўжо казала, так, вось гэтае спалучэнне слоў з вадой, гэта ёсць атрутнае піццё, горкае піццё, дарэчы. І рож называлі якраз такі атрутнай травы. Найбольш з іх вядомы ў тыя часы быў балегалоў. То магчыма, і пану Езусу прапанавалі такі адурманьваючы напой, які відавочна павінен быў крыху палегчыць яго пакуты, але ён адмовіўся. Ёсць вось такое меркаванне. Калі звярнуцца да Евангелія, так, то вось Мацвей ён нам кажа, што ён дакладна скарыстаў грэцкае слова холе, якое вызначае жоўць, але ў той жа момант гэта перакладаецца як нешта горкае. У Евангеліі ўжо ад Марка кажацца, што яму далі штосьці горкае, вось, і што гэта магла быць міра, што гэта адурманьваючы напойнікі горкі, атрутны таксама мог карыстаць міру. Але ўсё ж такі магчыма гэта перакласці як тое, што яму прапанавалі балегалоў, як вельмі вядомы яд атруту тых часоў, бо людзі каналі з ім без болей. Вось. Для мяне гэта была вялікая такая цікавостка. Вось звычайная расліна, якую шмат разоў бачыла і, дарэчы, абыходзіла за яе атрутнасці. Аказваецца, яна вельмі дзейсная, яна вельмі цікавая, яна узгадана ў хрысціянскіх легендах. Ёсць некаторыя такія звесткі пра тое, што, магчыма, яе прапанавалі Езусу, каб неяк так абезболіць яго вось гэтае мучэнне канання на крыжы. І сапраўды, зноў ж такі, гэта так падкрэсліла думку, якая жыве ва мне вельмі так моцна, што любая расліна гэта ўсё ж такі пра урачыстасць жыцця. Вось такі аповед сёння ў мяне атрымаўся. Спадзяюся, інфармацыя будзе вам карыснай і цікавай. Для вас працавала Анастасія Аўдзевіч. З Богам! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.